Кніга лічбаў, раздзел 3. Гэта пакаленні Аарона і Маісея ў дзень, калі прамаўляў Господ да Маісея на гары Сінай. І гэта імёны сыноў Аарона, першародны яго Надаб, потым Абігу, і Эліязэр, і Ітамар. Гэта імёны сыноў Аарона, святароў, каб спаўняць святарскую службу. Але Надаб і Абігу памерлі перад абліччам Господа ў пустыні Сінай, прынеслі чужы агонь, і памерлі яны бяздзетнымі. І выконвалі святарскую службу перад бацькам сваім, Ааронам, Эліязэр і Ітамар. І прамовіў Господ да Маісея, кажучы: «Прывядзі пакаленне Леві, і пастаў яго перад Ааронам святаром, каб яны паслугавалі яму. І рупіліся аб усім, што тычацца яго і ўсёй грамады ля палаткі сустрэчы, каб выконваць службу пры скініі. І каб захоўвалі прынадлежнасці палаткі сустрэчы, спаўняючы абавязкі сыноў Ізраіля, выконваючы службу пры скініі. І аддай левітаў як дарунак Аарону і сынам яго, каму яны будуць дадзены ад сыноў Ізраіля. А Аарона і сыноў яго пастаў наглядчыкамі над службою святарскай. Калі хто чужы паступіцца да службы, той хай будзе пакараны смерцю. І казаў Господ Маісею, кажучы: «Вось я вылучыў левітаў з сыноў ізраільскіх замест усіх першародных, якія адкрываюць у лоне маці сярод сыноў Ізраіля. Таму левіты будуць маімі. Бо мой кожны першародны з часу, калі ў зямлі егіпецкай ударыў я ўсіх першародных, пасвяціў я сабе ўсё, што нараджаецца першародным у Ізраілі. Ад чалавека аж да жывёлы, яны мае, я Господь». І казаў Господ Маісею ў пустыні Сінай, кажучы: «Палічы сыноў Леві па сем'ях бацькоў іх і плямёнах, усіх мужчынскага роду, ад 1 месяца і вышэй». Палічыў іх Маісей, як загадаў Господ, і былі названы сыны Леві па імёнах іх. І вось імёны сыноў Леві: Герсон, Кагат і Мерары. І вось імёны сыноў Герсона па родах іх: Лобні і Сямей. Сыны Кагата па родах іх: Амрам і Ісаар, Геброн і Азаэль. Сыны Мерары па родах іх: Махалі і Мусі. Вось жа гэтыя роды Леві па сем'ях бацькоў іх. Ад Герсона паходзяць сям'я Лобні і сям'я Сямея. Усіх людзей мужчынскага полу, якія ад 1 месяца і вышэй былі налічаны, 7500. Яны размяшчаюцца лагерам за скініяй на захадзе, пад кіраўніцтвам Эліясафа, сына Лауэля. Яны ахоўвалі палатку сустрэчы, саму скінію, палатку, яе пакрыццё, а таксама пакрывала, што нацягваецца пры ўваходзе ў палатку сустрэчы, і пакрывала панадворка, а таксама пакрывала, што нацягваецца пры ўваходзе ў панадворак, які акружае скінію і ахвярнік, і вяроўкі, патрэбныя для усякай службы. Кагат мае сем'і: Амрама і Ісаара, Геброна і Азаэля, гэта сем'і Кагатавы. Усе мужчынскага роду ад 1 месяца і вышэй, 8600, апекавалі скінію. Сем'і сыноў Кагата размясціліся лагерам на паўднёвым боку скініі. І кіраўніком іх быў Элісафан, сын Азаэля. І рупіліся яны пра каўчэг, і стол, і падсвечнік, пра ахвярнік і прылады свяцілішча, прызначаныя на службу Божую, і пра пакрывала і ўсе прынадлежнасці ўсякага роду. А кіраўніком над кіраўнікамі сем'яў левітаў быў Эліязэр, сын Аарона святара. Ён наглядаў за тымі, што ахоўвалі свяцілішча. А вось ад Мерары паходзілі сем'і Махалі і Мусі, гэта сем'і Мераравы. Усіх мужчынскага полу ад 1 месяца і вышэй 6200. Кіраўніком сем'яў Мерары быў Соруэль, сын Абігаіля. Яны размясціліся лагерам на паўночным боку скініі. Пад аховаю іх былі дошкі скініі, і жэрдкі, і слупы, і падножжы іх.
і ўсе прыналежнасці яе, і ўсё, што мае дачыненне да ўсякага роду службы, і слупы панадворка з усіх бакоў з падножамі іх, і калкі з вяроўкамі. А з пярэдняга боку скініі перад палаткай сустрэчы на ўсходзе ставілі палаткі Маісей і Арон і сыны яго, якім даручана святыня ад імя сыноў Ізраіля. Калі б хто наблізіўся чужы, мае быць пакараны смерцю. Усіх левітаў, якіх палічыў Маісей па загадзе Господа, мужчынскага полу ад 1 месяца і вышэй, было 22 000. І сказаў Гасподзь Маісею: «Палічы ўсіх першародных мужчынскага полу, сыноў Ізраілевых. У гадах ад 1 месяца і вышэй, палічы іх агульную колькасць. І вазьмі левітаў для мяне, як замену ўсіх першародных сыноў Ізраілевых, я Господь, і іх жывёлу на замену ўсёй першароднай жывёле сыноў Ізраілевых». Палічыў Маісей, як загадаў Господь, усіх першародных сыноў Ізраілевых. І было ўсіх першародных мужчынскага полу па імёнах іх ад 1 месяца і вышэй 22 273. І зноў сказаў Гасподзь Маісею, гаворачы: «Вазьмі левітаў на месца ўсіх першародных сыноў Ізраілевых разам з жывёлай левітаў на замену іх жывёле, і левіты будуць маімі, я Господь. А як выкуп за гэтых 273 з першародных сыноў Ізраілевых, што перавышаюць лік левітаў, вазьмі па 5 сікляў ад галавы, па вазе сікля святыні, сікль мае 20 гераў. І дай грошы Аарону і яго сынам, як выкуп за тых, што засталіся». Дык узяў Маісей выкуп ад тых, што перавышалі лік выкупленых левітамі. Ад першародных сыноў Ізраілевых узяў грошай 1365 па вазе сікля святыні. І аддаў Маісей срэбра выкупу Аарону і сынам згодна загаду, як сказаў яму Гасподзь.